Прадстаўнікі ўлады, працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый, студэнты, школьнікі, простыя гараджане і госці горада ў гэтыя хвіліны збіраюцца на скрыжаванні вуліц Машэрава і Леніна, каб накіравацца ў Брэсцкую крэпасць. Пачатак урачыстага шэсця ў 10 гадзін раніцы. Першымі ў калоне з партрэтамі сваіх дзедаў і прадзедаў пройдуць удзельнікі бессмяротнага палка. У 11 гадзін у мемарыяльным комплексе адбудзецца мітынг і цырымонія ўскладання кветак да вечнага агню. Працягнецца святочная праграма канцэртам вядучых творчых калектываў і салістаў горада у 12:00 на імправізаванай сцэне ў Брэсцкай крэпасці. У 14 гадзін эстафету прыме парк культуры і адпачынку. Тут выступяць калектывы Брэсцкага гарадскога цэнтра культуры «Пусть згінут войны». Працягнуцца гулянні і ў парку воінаў-інтэрнацыяналістаў. Пачатак у 17 гадзін вечара. У 23 гадзіны вечара у гонар перамогі неба над Брэстам асвецяць салютныя залпы. У 10 гадзін раніцы збяруцца і жыхары Баранавічаў для ўскладання кветак ля помніка воінам і партызанам, якія вызвалялі горад ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Мітынг і ваенны парад у 10:00 у Пінску пачнуцца на плошчы Леніна, адкуль да мемарыяльнага комплексу вызваліцелям Пінска рушыць калона бессмяротнага палка.